А наступний наш твор та непослухняного сина. Ой, хотела мать сына гадаваць, каб паслухмяны быў і сядзеў у хаце, а гэты сынок, ён яе не слухаў, з хаты уцякаў, вусамі не дмухаў. Маці, маці, пагуляці, я хачу, а не сядзець у хаце, я прашу, мне не забараняці, а то уцяку, будзе не дагнаці. Маці, маці, пагуляці, я хочу, а не сядзець у хаце, я прашу, мне не забараняці, а то уцяку, будзе не дагнаці. Ой, хацела маці сына навучаць, каб вучоным быў і пры пасадзе, а гэты сынок, ён яе не слухаў, з хаты уцякаў, вусамі не дмухаў. Маці, маці, а жаніцца я хочу, а не вучыцца я прашу, мне не забараняці, не хочу я быць вучоным пры пасадзе. Маці, маці, а жаніцца я хочу, а не вучыцца я прашу, мне не забараняці, не хочу я быць вучоным пры пасадзе. Хотела маці внукаў гадаваць, каб з нявесткай сын быў заўжды пры хаце, а гэты сынок, ён яе не слухаў, з хаты уцякаў, вусамі не дмухаў. Маці, маці, зарабляці, уйти, хочу не пры хаце, я прашу, мне не забараняці, внукаў пачакай, на ногі трэба встаць. Маці, маці, зарабляці, уйти, хочу не пры хаце, я прашу, мне не забараняці, внукаў пачакай, на ногі трэба встаць. Са святамі розумка усім самых паслухмяных дзяцей.